Хто стане новай правай рукой Лукашэнкі? Каго з ягоных чыноўнікаў затрымалі? І што за старую песню зацягнуў віцэ-прэм'ер? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Цікавыя падзеі адбываюцца сярод вышэйшых беларускіх чыноўнікаў. Стала вядома, што затрымалі буйную фігуру першага намесніка з кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Гэта Дмітрый Рыбко. Яму амаль 50 гадоў, апошнія 20 з якіх ён быў уладкаваны ў сістэме кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. У тым ліку працаваў у санаторыі Прыазёрны. Яго жонка Лілія Рыбко узначальвала спа-цэнтр у санаторыі юнацтва на беразе Мінскага мора. Цяпер жа чыноўнік за кратамі. Яго падазраюць у хабары. Але ж акрамя праблем для самого Рыбко, гэтае затрыманне можа яшчэ і моцна нашкодзіць ягонаму начальніку. Гаворка пра Юрыя Назарова, які узначальвае кіраўніцтва справамі Лукашэнкі апошнія 4 гады. Бо цяпер каля Лукашэнкі вызваляецца важнае крэсла. Кіраўніка яго адміністрацыі Сергіенку адпраўляюць у дэпутаты. Пасада кіраўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі вельмі важная. Гэта і галоўны кантралёр выканання даручэнняў Лукашэнкі, і галоўны кадравік адначасова. Прасцей кажучы, калі не правая рука Лукашэнкі, то як мінімум левая. Дык вось, адным з самых верагодных прэтэндэнтаў на гэтае крэсла лічыўся якраз Назараў. Ён і паводзіў сябе характэрна, займаючыся зусім нетыповымі для сваёй сённяшняй пасады справамі. Ускладаў кветкі ў мемарыяльным комплексе Алапат Светлагорскам, зачытваў вітальную прамову Лукашэнкі удзельнікам абласных дажынак, ну і гэтак далей. Карацей, рыхтаваўся да павышэння. А тут такая неспадзяванка. Затрыманне намесніка яшчэ і за хабар. Гэта і саму па сабе надзвычайная падзея, але акрамя ўсяго, гэтая гісторыя можа патапіць і Юрыя Назарова, бо, атрымліваецца, ён не здолеў арганізаваць работу, стварыў умовы для карупцыі і праявіў злачынную слепату, калі ягоны першы намеснік аказаўся хабарнікам. Таксама нельга выключаць, што Рыбко у нязвыклых дэкарацыях СІЗА і пад уздзеяннем метадаў беларускага следства можа што-небудзь расказаць і пра самого Назарова. Карацей, будзем пільна сачыць за сітуацыяй. Ну і таксама можна паразважаць, кім заменяць Сергіенку, калі Назараў усё ж не зможа выплаць з гэтай карупцыйнай гісторыі. На нашу думку, галоўных кандыдатаў 4, і ўсе яны персанажы вельмі вядомыя і вельмі цікавыя. Першы кандыдат — гэта цяперашні намеснік Сергіенкі Максім Рыжанкоў. Ён у адміністрацыі Лукашэнкі ўжо даўно, яшчэ 16-го года. Паспеў пабыць нават правай рукою Наталі Качанавай. А пасля смерці Рыжанкова-старэйшага, міністра спорта, які сканаў у 96-м, Лукашенка у пэўным сэнсе замяніў Максіму бацьку, і той аддадзены яму бязмерна. Таксама Рыжанкоў доўга працуе і ведае ўвесь прэзідэнцкі народ у краіне, ніколі сябе не кампраметаваў і ўжо дастаткова вырас і набраўся досведу, каб нарэшце самому узначаліць адміністрацыю, ды і любы іншы кар'ерны рух будзе для яго паніжэннем. Кандыдат нумар 2 — гэта Валерый Вакульчык, былы старшыня КДБ, які цяпер працуе памочнікам па Брэскай вобласці. На яго карысць кажа тое, што Лукашенка давярае людзям у пагонах, і яны яго ніколі не падводзяць. Былы спецслужбіст Сергіенка выдатна спраўляўся са сваёй працай. Вакульчык вельмі падобны і даўно даказаў сваю лаяльнасць, ды і за апошнія гады спрактыкаваўся ў кадравай рабоце, а таксама яго падазронасць і ўменне бачыць двайное дно — важныя якасці для галоўнага кадравіка ў часы, калі ворагі і правакатары, як верыць Лукашенка, з усіх бакоў абклалі краіну. Трэці кандыдат — гэта Уладзімір Каранік, гродзенскі губернатар і былы міністр аховы здароўя. Яму не трэба лішні раз даказваць сваю лаяльнасць. Тысячамі неабавязковых смерцяў ад ковіду ён паказаў, чыё слова для яго галоўнае ў жыцці насуперак усім рацыянальным і гуманістычным развагам. Падчас працы на Гродзеншчыне ў сферы адказнасці Караніка былі і застаюцца важныя дзяржаўныя праекты. Гэта і АЭС, і мігранцкія атакі на Еўропу. Таксама Каранік справіўся з самай непаслухмянай вобласцю ў гарачыя часы 20-го года, не падвёў Лукашэнку, усё і ўсіх вычысціў, пазвальняў, абяскровіў, навёў санітарыі і цяпер можа ісці з выпаленага поля на павышэнне ў Мінск. Раней, дарэчы, Лукашенка сам хваліў Караніка, называючы яго крэпкім кандыдатам у прэзідэнты. Ну і апошні магчымы пераемнік — гэта Мікалай Снапкоў, першы віцэ-прэм'ер.
Ён цёрты кадр лукашэнкаўскай сістэмы. Да таго ж Снапкоў гэта не спецыяліст па каналізацыях, як Наталя Качанова, а чалавек, які палепш за многіх разбіраецца ў сутнасці і прычынах рэчаў, асабліва эканамічных. Ён мае аўтарытэт у розных колах. Можа пераканаць працаваць на сістэму людзей, якія наўрад ці паслухалі папярэдніх кандыдатаў. Да таго ж Снапкоў ужо працаваў у адміністрацыі Лукашэнкі на пасадзе намесніка і ведае спецыфіку работы, а ў Савеце міністраў цяпер ужо трохі заседзіўся. Калі прызначаць яго, то гэта стане крокам адпаведным для сённяшніх рэалій, калі ад кіраўнікоў патрабуецца спалучаць і лаяльнасць, і прафесіяналізм, а яны, прызначаныя па рэкамендацыях папярэдніх кіраўнікоў адміністрацыі, адзін за адным заязджаюць у СІЗА. Хаця Лукашенка і абяцае мір ледзь не ў кожнай сваёй прамове, але выглядае, што ён працягвае рыхтавацца да вайны і, падобна, баіцца суседзяў. Цяпер ён стварае ў Беларусі вузлы супраціву. Гэта ўмацаваныя раёны на выпадак нейкага нападу. Яны будуюцца на асноўных дарогах альбо верагодных напрамках дзеянняў праціўніка, каб не дапусціць прасоўвання ў глуб краіны. У такім вузле ёсць усё неабходнае: зброя, прадукты і нават вайсковая тэхніка. І падраздзяленне, якое заняла вузел супраціву, можа аўтаномна весці абарону працяглы час. Прычым, як прызнае Мінабароны, неабходнасць такіх вузлоў яны падгледзелі ва ўкраінцаў, якія адбіваліся ад расіян. У Беларусі пакуль стварылі 2 вузлы супраціву ў Брэсцкай і Гомельскай абласцях. Трэці ўжо рыхтуецца. Ён з'явіцца сёлета ў Гродзенскай вобласці. Бяда адбылася ў Мсціслаўскім раёне. Уначы ў вёсцы Каробчына загарэўся дом, дзе жыла сям'я з 2 дзецьмі. У тую ноч маці малых была на працы, а з імі застаўся яе муж. Калі здарыўся пажар, усе ўжо спалі. 10гадовая дзяўчынка прачнулася і паспрабавала выцягнуць брата з хаты, але не змагла. Яна кінулася да суседзяў па дапамогу, але тыя ўжо не змаглі зайсці ў дом, які гарэў, і выклікалі ратавальнікаў. Але было ўжо позна. 34гадовы мужчына і 4гадовы хлопчык загінулі. Дзяўчынка цяпер знаходзіцца ў бальніцы. Яе стан ацэньваецца як вельмі цяжкі. Суседзі характарызуюць сям'ю задавальняюча, але кажуць, што мужчына курыў і выпіваў. Вядома, што напярэдадні здарэння ён ужываў спіртное. Цяпер следчыя не выключаюць, што да пажару магло прывесці і неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. Зварот да Лукашэнкі з салігорскай радзільні. Мясцовая жыхарка Дар'я Дэйліт запісала відэа, дзе распавяла жахлівую гісторыю. Па словах жанчыны, у мясцовай радзільні дактары не хацелі рабіць ёй кесарава. У выніку роды прайшлі вельмі цяжка і скончыліся бядою. Дар'я нарадзіла хлопчыка, які атрымаў цяжкую ступень асфіксіі. І цяпер немаўля знаходзіцца на штучнай вентыляцыі лёгкіх у аддзяленні дзіцячай рэанімацыі Светлагорскай бальніцы. У сваім відэа жанчына звяртаецца да Лукашэнкі з просьбай пакараць вінаватых. Ці дайшлі яе словы да таго самага адрасата, невядома, але чыноўнікі іх пачулі. Цяпер у сітуацыі разбіраецца спецкамісія Міністэрства аховы здароўя, а таксама ў Салігорск адправілі намесніка міністра Юрыя Горбіча. Трагедыя адбылася з беларускім дальнабойшчыкам. Падчас еўрапейскага рэйса знік 36гадовы Руслан Кавалевіч. 10 студзеня ён быў у французскім Мірамасе і раптам перастаў выходзіць на сувязь. Цяпер яго жонка паведаміла, што Руслан загінуў. Абставіны смерці мужчыны невядомыя. Ён жыў у Светлагорскім раёне Гомельшчыны у вёсцы Парычы. Толькі 3 месяцы таму ён ажаніўся, але сямейнае шчасце было кароткім. Чыноўнікі зноў зацягнулі старую песню. Апошнім часам улады схамянуліся і пачалі пераконваць студэнтаў і іх бацькоў, што ў Беларусі, аказваецца, няма платнай адукацыі. Раней пра гэта расказваў малады міністр адукацыі Іванец. Цяпер падключыліся і іншыя высокапастаўленыя асобы. На сустрэчы са студэнтамі Мінскага лінгвістычнага універсітэта віцэ-прэм'ер Петрышенка зноў паўтарыў тую ж мантру. Тыпа, вы за сваё навучанне плаціце толькі 50-70%, а астатнія аплачвае дзяржава. А робіцца гэта з наступнымі і вельмі банальнымі мэтамі. Па-першае, тлустае ухваленне лукашэнкаўскай сістэмы. Маўляў, вось як тут добра жыць, бо дзяржава вам усё дае. А па-другое, у межах падрыхтоўкі студэнтаў да будучых абавязковых адпрацовак пасля вучобы. Раней платнікі былі пазбаўленыя такіх прымусаў, але апошнім часам адток кадраў з Беларусі вельмі вялікі, а моладзь, якая застаецца, чакана не хоча працаваць на дзяржаву ці займаць вакансіі ў малых гарадках і вёсках. Бо там маладому чалавеку і рабіць няма чаго, і зарплаты, як правіла, невялікія. Вось Лукашенко
Лукашенко і вырашыў гэта змяніць. Прычым па традыцыі да пытання падышлі радыкальна. Студэнтам-бюджэтнікам адпрацоўку пасля вучобы падымуць ці то на 5, ці то на 7 гадоў, а платнікам увядуць як мінімум 2-гадовую адпрацоўку. Менавіта таму апошнімі месяцамі лукашэнкаўскія чыноўнікі і расказваюць гэтую байку пра адсутнасць платнага навучання. Маўляў, вы ж вучыцеся амаль што бясплатна, таму цяпер павінны папрацаваць на дзяржаву. Пакуль чыноўнікі апрацоўваюць студэнтаў, на поўную ідуць чысткі сярод выкладчыкаў. Палітолог Роза Турарбекова, якая раней працавала ў БДУ, расказала выданню «Позірк» пра масавыя звальненні ва універсітэце. Па яе словах, перад Новым годам у БДУ зноў прыйшлі чорныя спісы. Людзей, чыё прозвішча ў тых спісах выклікаюць на прафілактычныя размовы, а некаторых паніжаюць альбо ўвогуле звальняюць з працы. За гэтым працэсам, як правіла, назірае прарэктар па бяспецы, былы афіцэр КДБ. Турарбекова звязвае такія чысткі з будучымі парламенцкімі выбарамі. Рыхтуюцца да выбараў і іншыя чыноўнікі. У міністэрстве прамысловасці правялі круглы стол з прадстаўнікамі следчага камітэта. Гаварылі пра небяспеку тэлеграм-каналаў падчас выбарчых кампаній. Маўляў, праз іх дэстабілізуюць рабочыя працэсы, навязваюць негатыўнае стаўленне да ўлады, ну і гэтак далей, па ўсім вядомай метадычцы. Але тут хочацца дадаць вось што. Калі нейкі тэлеграм-канал можа падштурхнуць людзей да пратэстаў альбо нечага яшчэ, то праблема тут не ў гэтым канале і таксама не ў людзях, а у чым, ці дакладней у кім, адказ настолькі відавочны, што яго не трэба нават прагаворваць. У Гомелі будуць судзіць галоўнага інжынера прадпрыемства «Мілкавіта». 46-гадовага Аляксандра Стругальскага вінавацяць у фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці. Падобна, што гаворка ідзе пра данаты ў незалежныя фонды ці арганізацыі, якія беларуская ўлада лічыць варожымі. Мужчыну затрымалі яшчэ ў кастрычніку. З таго часу ён застаецца пад вартай. Стругальскаму пагражае да 8 гадоў калоніі. А берасцейцы працягваюць катацца на незвычайных жывёлах. Нядаўна ў абласным цэнтры бачылі мужчыну, які проста па вуліцах расчакаў на сабачай запрэжцы. А цяпер у брэсцкім раёне знялі вяскоўца, які вырашыў запрэгчы казла. Куды ехаў казла-кіроўца, ніхто не ведае, але мы спадзяемся, што ў светлую будучыню. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.